Прывітанне, сябры! Сёння пазнаёмімся з вами з цікавымі амонімамі. Упэўнены, што вы памятаеце, што такое амонімы. Гэта словы, якія пішуцца аднолькава, але маюць рознае лексічнае значэнне. І слова гэтае храпа. Вось вам першае значэнне. Храпа – гэта морда крупнага жывотнага. Вось як пісаў наш класік Янка Купала. Мядзведь смокча лапу ў бярлозе санліва, лось высунуў храпу, шукае спажывы. Таксама храпа – гэта і затвердзевшая камкамі земля. Вядома, гэта звычайна можна заўважыць падчас замаразкаў на палетках. Барыс Сачынка пісаў так. Была толькі скаваная маразамі цвёрдая, як камень храпа, ды без перастанку дзьмуў халодны пранізлівы вецер. Сябры, цёплага вам ветру, добрага настрою, чытайце класікаў і ўсё будзе добра. Да сустрэчы!